Да не, ён быў паляк. Да не, які ён быў паляк. А ми усприймаємо Костюшку зовсім по-іншому, ну, односно по-іншому. Не пішем тут про беларускасць, і мы даем $5000. Да где гэты помнік? Да ось він стоїть. Ви готові це побачити? Мерачовщина – это Польша. Несправедливость. Исторично. Интернет, он нам и нахрен не нужен. Он родился где-то вот в ВК, Речь Посполитая. Помнік, где уже ідзе сварка паміж беларусамі і палякамі, не можа быць сваркі паміж беларусамі і беларусамі. Ён наш герой. Ну що, білоруські і білоруси, ви зрозуміли задачу. Ребятушки, мы по-прежнему в Швейцарии, меня по-прежнему зовут Саша Ивулин, это «Город Ступеня», и мы продолжаем наш сериал, мы продолжаем наше путешествие, чтобы рассказать вам о крутых белорусах, которые проявили себя в Швейцарии. И сегодня, что мы делаем сегодня, куда мы едем? Мы едем сегодня в Золотурн, это место помника, один белорусского помника Тадеушу Костюшки за межой, и так само это место смерти Костюшки. Ну, ты трендишь, потому что есть памятник Костюшка в США. Это белорусский помник. А там ставили американцы, поляки и так далее, а это один помник за межами Беларуси, який ставили белорусы. Короче, сегодня много разговоров про Тадеуша Костюшка. Очень классный выпуск. Мы уже ждем нашего проводника, чтобы отправиться в Золотурн. Погнали, погнали, погнали. Олесь, Софега, Григор, Оступеня. Привітання. Ваш шмат барахла? Все, мы вот. Гоним, как солидные люди в Золотурн на Тесле. Я посажусь вперед, потому что мне говорить, а ты садись назад. Не знаешь, как открыть? Ты слышится параша. Ладно, это вырежь. Ну что, Олесь, погнали? Оп. Вот за гэтую хуткасць уже можна в Швейцарии сесть у турму. Але белорусы не порушают закон. Олесь, распавядзі, Костюшка. Чаму ён для беларусаў гэта сімвал, гэта топаў за топ? Радзіўся на тэрыторыі сённяшняй Беларусі. Змагаўся не толькі за палякаў, за амерыканцаў, але і змагаўся за літвінаў. Так, ён калі сидзеў у турме, у царскай турме, пісаў лісты да цара і казаў, што ён літвін. А калі ён себе ідэнтыфікуе, як сёння модна казаць, я себе ідэнтыфікую літвінам, то і змагаўся ён не толькі за палякаў, але і за беларускі народ, за людзей, якія калісьці жылі на тэрыторыі сённяшняй Беларусі. Гэта агульная гісторыя шмат якіх краін і гісторыя, якая належыць таксама Беларусі. Чаму беларусы вось не так ушаноўваюць памяць Костюшка, не так ён раскручаны як гістарычны персанаж, як гэта там у той жа Польшы, США. Было 80 год Савецкага Саюзу, і Костюшка не быў героем Савецкага Саюзу ці там савецкай Беларусі. А па сённяшні час, таму што ў нас все яшчэ існуюць аддзелы па ідэалогіі ў Рэспублікі Беларусь, якія добра, моцна сочаць за тым, хто зараз у фаворе, а хто не ў Беларусі. І вельмі часта ў Беларусі не толькі персанажы, не толькі персоны гістарычна, але нават сімвалы з'яўляюцца вельмі хутка, ператвараюцца ў цалкам палярныя. Забараняюць і старыя беларускія сімвалы, пагоню, і сцягі, і гімны, і калісьці быў і Костюшка забаронены. Беларуская амбасада тут у Швейцарии на сённяшні момант все ж таки больш ускладае кветкі ля помніка Суворову, а не ля помніка Костюшку. Мы пражываем проста тыя перыяды Беларусі, дзе сёння так. Ну але заўтра гэта вельмі моцна, хутка можа турбулентна все змяніцца на зусім палярны бок. Дзякуючы вам, зараз робіце вельмі, спадзяюся, выдатны фільм пра беларускія кропкі ў Европе. Яшчэ адзін інструмент нагадаць нам беларусам, да дзе ж там нашы карані, да хто ж все ж такі нам важныя асобы. Гэта Сувораў, які забіваў беларусаў падчас паўстання пад Магілёвам, ці все ж такі гэта Костюшка. А ты что дадаш? Про Костюшку что дать? Ну, я думаю, что есть... Класны пацан. Классный пацан, и есть певная речь, про которую мало про его кажуть, то, что он был военным инженером, да, то, как зараз падчас войны расійска-украінскай вельмі часто кажуць про гэтыя абарончыя лініі, там украінская лінія, якая была под Донецком, ці лінія Суравікіна, і Костюшка гэта быў акурат той чалавек, который будаваў падобныя лініі. І падчас войны амерыканскай за незалежнасць ён акурат пабудаваў лінію абарончую Вестпойнта, где теперь находится одна из наиважнейших военных академий Америки.
Так што ён сур'ёзны ваенны інжынер. У Касцюшкі было две вялікія мары. Першая гэта моцная дзяржава ягоная Рэч Паспалітая, у якую Беларусь уваходзіла. Другое гэта роўнасць людзей. Ён быў чалавекам той эпохі. Але пазмагацца за гэта ён змог толькі, ну скажем так, хутчэй у другой палове жыцця. Ужо стаўшы героем Амерыкі, ён вярнуўся на радзіму і не адразу, але патрапіў у войска Рэчы Паспалітай, дзе ўдзельнічаў у двух войнах. Першая вайна Рэчы Паспалітай з Расіяй, там, дзе Суворов яшчэ ўдзельнічаў. І другое, гэта паўстанне, якое атрымала яго на імя, якое ён быў кіраўніком. Але нягледзячы на тое, што як бы у баявых дзеяннях на нашых землях ён удзельнічаў не вельмі доўга, ўсё жыццё ён рабіў маленькія нейкія справы для таго, каб ратаваць сялянаў, змагацца за незалежнасць сваёй радзімы, натхняць на гэта і шмат чаго яшчэ. А ў Амерыцы на той момант кар'ерная лесвіца была вельмі хуткай, таму што спецыялістаў было мала, і Касцюшку, як чалавека, які меў мінімальную адукацыю фортыфікатара, адразу запрасілі спачатку пабудаваць абарончае ўмацаванне каля сталіцы, Філадельфія гэта была. Ён добра справіўся, і далей яго пачалі рабіць, здаваць усё больш і больш сур'ёзныя задачы, і ён у пэўны момант вырас да галоўнага інжынера спачатку паўночнай арміі, пасля паўднёвай арміі. Ну і па выніку наваяваў на вельмі высокі пасаду генерала, і на высокія ордэны і на званні Героя ЗША. Для нас і для ўсяго свету Касцюшка быў адным з тых людзей, які яшчэ ў 18 стагоддзі пачаў змагацца за правы простых людзей, сялянаў. Прычым як у Амерыцы, так і на нашых землях. Мне падаецца, адзіны чалавек таго часу, які вызваліў адначасова рабоў у Амерыцы сваіх і паспрабаваў вызваліць сваіх сялянаў на радзіме ў Беларусі. То бок ён вызваляў людзей на двух кантынентах. Літаральна за гэтымі будынкамі знаходзіцца яго кватэра, якой ён калісьці жыў і памёр. Ну і было прынята рашэнне, што давайце мы усталюем помнік менавіта ў гэтым парку, побач з царквой, куды ён мог таксама наведваць. Гэта все тыя мясціны, дзе нам незнаёмы, як гэта было, но відавочна, што ён тут быў. Па дамоўленасці з горадам і усталявалі помнік тут. Слухай, а ўвогуле, як ты лічыш, як кажуць? Падыходзіць да яго, цікавіцца? Канечне, бывае так, што я гуляю з сабакам, ці толькі паркуюсь, і бачна, як людзі стаяць там з парасонам у дождж, дзеці праходзяць, глядзяць. З самага пачатку ідэя была, што гэты помнік будзе паркавай кантактнай фігурай. Калі людзі могуць падысці, стаць побач, зрабіць здымак, дакрануцца да яго шаблі. Самае важнае цяпер, канешне, памяняць гэтую таблічку інфармацыйную, бо людзі праходзяць і не могуць прачытаць, а што тут на ёй напісана. А самае важнае тут у гэтым, што ўжо напісана па-беларуску і пра беларускага героя. Тут таксама ёсць кропка таго, што гэта зладзілі беларусы. Менавіта гэты помнік Касцюшкі, першы помнік Касцюшкі ў свеце, у Беларусі, у Швейцаріі, выклікала хвалю адкрыць падобны помнік Касцюшку ў Беларусі. Трэба заўважыць, калі хто памятае, на адкрыцці помніка у Марачоўшчыны было шмат сцягоў розных, і зелёна-чырвоных, і бела-чырвона-белых. І нікому не замінала ушаноўваць памяць героя. На дадзены момант я баюся гэты перыяд гісторыі Касцюшкі ў Беларусі на паўзе. Ёсць што дадаць? Топ. Можем толькі разам сфотаграфіравацца, не? Так. Стаць, як бы. Да? Ёсць. Колькі ён каштаваў, гэты помнік? 7500. Евро. 7500. Пры тым, што мне прыйшлося прадаць спачатку всю сваю фотатэхніку, закласці свае грошы. Амбасадар Беларусі займаўся пошукам фінансавання таксама. Але дзеля таго, каб увогуле праца пачалася, каб скульптар сказаў, ну да, добра, робім. Да, я прадаў на 1003 сваю фотатэхніку, вельмі прафесійную. Быў перыяд, калі палякі казалі, не пішам тут пра беларускасць, і мы даем 5000 евро. І даем свой дыпламатычны аўтобусік, які з'ездзе і прывязе яго адтуль сюды.
Быў момант, калі пастаянная місія Беларусі пры АН у Жэневе. Таксама я разлічваў на тое, што яны б маглі даць аўтобус грузавы, каб можна было прывезці гэты помнік. Ён цяжкі, яго так проста пошта не даставіць. Але таксама не атрымалася, і я проста сел за старно і за літаральна там 3-4 дні праехаў 3000 км туды назад. Ну, у нас была дамоўленасць, што гарадская ўлада, гарадскія камунальныя службы беруць на сябе абавязак усталявання гэтага помніка. І ў 11-м годзе, ці там у 10-м, Владзімір Макей адмовіў у фінансаванні гэтага помніка, палічыў немэтазгодным. А кошты былі такія, каб калі вырашаецца пытанне ў афіцыйным Менску, што ды як, там павінна быць крыху больш інфармацыі, чым проста вот тут трава, вот ставім сюда. Амбасадар звязаўся з беларускім скульптарам, не ведаю, наколькі сёння ён яшчэ вядомы, але тады быў вядомы, які пралічыў, колькі гэта каштуе. Сабекошт гэтага помніка абыходзіўся дзяржаве бы $80 000. Це пролічили на всіх. Пролічили на всіх удзельнікаў. Ад таго часу і пашоў гэты выраз. Інтэрнэт, он нам і нахер не нужен, разумееце? Так вось, $80 000, вернемся да тэмы. Начальнік былога амбасадара даў зразумець, што за кошт дзяржавы і МЗС не падтрымлівае гэты праект. Гэта рабіцца не будзе. І ў 14 годзе, калі з'язджаў амбасадар і ўжо скончылася яго кадэнцыя, мы з ім сустрэліся, кажа, слухайце, вот вы тут беларуская дыяспора даволі актыўная, але если можам быць, я вам передам эту эстафетную там палочку. Может быть, у вас атрымаецца. І ён расказаў нам, што па чым, як гэта было, на якім этапе быў ён. У меня паўстала пытанне. Вот у вас ёсць макет, у вас ёсць скульптар, ён зрабіў макет, таксама, відаць, не бесплатна. Ёсць у яго смета $80 000. Ці я, як чалавек, які пераняў гэту эстафету, абавязаны прытрымлівацца гэтага скульптара. І мне сказалі, не абавязаны. Я кажу, у вас не будзе ніякіх там канфліктаў, канфлікт інтарэсаў паміж вамі, МЗСам, скульптарам? Не, все нормально. І так я пачаў шукаць па ўсёй Европе, дзе робяцца помнікі, за колькі, як доўга, на якіх умовах, якіх з камяню, з бронзы, золата і так далей. І так 80 000 перарасло у 7,5. І колькі у тебе гэта заняло ўсяго часу ад пераняцця эстафеты до самого? 2 гады. 2 года. Да. Подожди, я в шоке с того, что 80 косарей и 7 получается. Не, гэта нармалёвыя кошты, калі в тендеры удзельнічае толькі дзяржава і замова дзяржавы. Конечно, это нармалёва. При тым, што 80 000 для краіны, нават Беларусі, это несур'ёзныя сродкі. Такія грошы ёсць. Мы ж знаходзім грошы на лінію Сталіна. Напрыклад, да? Грошы ж ёсць, проста яны ўжываюцца не там. Наш агульны знаёмы Павел Мацукевич быў на адкрыцці, было шмат БЧБ, і ён тыя часы кіраваў амбасадай Беларусь. Як тады гэта ўспрымалася, што вось чалавек, который кіруе амбасадай, Разрешите доложить. БЧБ, Все было чынна культура. прагаворена, гэтыя рэчы, прагаворена. Пры тым, што не паміж мной і Павлом Мацукевічам, тады амбасадарам, таму што мы разумелі. Помнік, дзе ўжо ідзе сварка паміж беларусамі і палякамі, не можа быць сваркі паміж беларусамі і беларусамі. І амбасадар сказала, што мы гатовы да ўсяго. Прывядуць яны са сцягамі, ну, калі ласка. У той же самы момант, забегу наперад, беларусы прыцягнулі вельмі вялікую такую расцяжку, дзе напісаны той тэкст, які быў павінны быць напісаны на гэтай шыльдзе. І паляк, які все ж таки прыехаў на адкрыццё, у яго, відаць, вока дзёргалася ў той момант. Дык, Алесь, зважаючы на тое, што гадавіна смерці приближаецца, 15 кастрычніка, можа зробіш анонс, што чакаць людзям? На дадзены момант вельмі немаленькая група займаецца рэстаўрацыяй помніка Касцюшка, які адкрылі мы, беларусы. Зараз стаіць задача арганізаваць для яго трыбуну, дзе ён будзе значна вышэй. Самае важнае, што тумбачка, на якой ён будзе стаяць, яна будзе зроблена з беларускага валуна. Это беларускі валун з беларускіх палёў. У Салатурні ёсць 2 помніка Касцюшку і 1 музей. І яшчэ мемарыяльны комплекс, дзе ён калісьці быў пахаваны. Дык вось я залез у Google і паглядзеў, дык дзе гэты помнік? Да вось ён стаіць. Яго і не ўбачыў. Вось.
Это дзіўнаваты помнік, это трэба прызнаць. Ну, я вам скажу, что глядячи на гэты помнік, ощущения не те у меня. Вот реально. Вы готовы? Вы готовы гэта пабачыць? Не выглядае он тут баявым. Вот як относится до вось гэтага? Ну, блин, это очень странный памятник. Хотя, если это делать в истории с абстракцией какой-то, то может быть все. Кстати, ребят, напишите в комментариях, что вы думаете по поводу этих памятников. Какой вам нравится больше? Тот, который сделал какой-то модный европейский художник, или тот, который поставили белорусы? Центр города, вельмі шмат турыстаў, турыстычнае месца. Вельмі такія буйныя літары, касцюшка, музеяў. Но калі людзі не павернуць галаву ў правільны бок, яны проста пройдуць. І таму, яшчэ раз, праект Адама Мальдіса, які займаўся гісторыяй, гістарычнымі асобамі ва ўсім свеце, вось яшчэ раз нам будзе ўказваць шлях беларускі ў Еўропе. Вось адна з гэтых фотак. Пропустил бы все. Все бы згубіў, все бы згубіў. Ну што, хадземся глядзець. У Костюшка в Золотушке была не такая большая квартира, тут всего 3 комнаты, такая европейская трешка. Здесь вот такое вот зеркало. Здесь такая небольшая комната, рабочее место, камин и еще одно зеркало, еще одно рабочее место. Ну и спальня. Здесь такая проходная прихожая. Ну и дальше там прихожая самое главное. Гэта ёсць той самы дом, у якім нарадзіўся Тадзеуш Касцюшка. Гэта Беларусь, беларусы. Радавое гнездо Касцюшак гэта вёска Сяхновічы, гэта бліжэй да Брэста. Вось, але так атрымалася, што ягоны бацька не вельмі паходу таленавіты ў сэнсе бізнеса чалавек, вымушаны быў аддаць у аренду сваю радавое памесце і ўзяць у аренду вось гэты пад Косава Мерачоўшчыну, вот эту хатку. І там нарадзіўся Касцюшка. І па выніку мара ўсяго рода была аднойчы вярнуцца ў Сяхновічы. І Касцюшка ўжо калі вярнуўся з Амерыкі, ён ужо там жыў менавіта ў Сяхновічах. То есть ён змог вярнуць сабе, ну, маці хутчэй яго дапамагла вярнуцца на радзіму. Таму у Касцюшкі две радзімы. Месца, дзе ён нарадзіўся, Косава, і месца радавое. Абедзве знаходзяцца на тэрыторыі Беларусі. Хата ў Сяхновічах, мне здаецца, вельмі даўно знікла, это радавое памесце, нават не ведаю дакладна. А вось у Мерачоўшчыне дом Касцюшкі прастаяў да Другой сусветнай вайны. Ну, ён быў помнікам, за польскім часам жа ж ведалі, што там як бы нарадзіўся нацыянальны герой. Але яе спалілі партызаны падчас вайны. Ну, яны так вызвалялі Косава, што вырашылі заадно што-то там. Ну, бывала ў партызан такое. І хата згарэла. І аднавілі дзесьці ў 2003-2004 годзе, то есть уж досыць даўно, на грошы амерыканскай амбасады, французскай амбасады. Карацей, палякі, французы і амерыканцы скінуліся, ну, плюс брэсцкі аблвыканкам, канешне, і аднавілі эту хатку на старых падмурках. То бок яна... І зараз там музей. Ой, гэта вельмі цікавы час, сярэдзіна 18 стагоддзя. Гэта час, калі з аднаго боку Рэч Паспалітая жыве як такая унікальная дзяржава шляхецкай дэмакратыі, вельмі слабая, са слабой арміяй, але са шляхтай, якая лічыць, што як бы яна кіруе ўсім гэтым працэсам, усе здзіўленнем глядзяць на эту дзяржаву, якая кіруецца вялікім парламентам, бо ні ў кога такога няма. З іншага боку, гэта час, калі ў Рэч Паспалітую прыходзяць еўрапейскія тэндэнцыі, ідэі свабоды, дэмакраты, роўнасць. І Касцюшка, ён набраўся вось гэтага новага. Ён прадстаўнік вот гэтага першага пакалення моладзі Рэчы Паспалітай, ну, тым ліку тутэйшай моладзі, якая прагнула новай Рэчы Паспалітай, больш свабоднай, больш дэмакратычнай, больш роўнай там да сялянаў дзяржавы. Яна сфармавала тыя ідэалы, якім Касцюшка прытрымліваўся ўсё жыццё. У тыя часы у Рэчы Паспалітай была такая разуменне кліентэлы, былі буйныя магнаты, і была дробная шляхта, якая, ну, служыла ці ўваходзіла такія кланы вакол буйных магнатаў. Дык вось сям'я Касцюшка ўваходзіла такі вот кліентэлу, клан чартарыйскіх, вельмі
на той момант самых буйных магнатаў свайго часу. Менавіта яны пасадзілі Панятоўскага на трон. А Панятоўскія, яны ж суседзі Касцюшак, яны з Брэшчыны, яны вельмі блізка жывуць. Так атрымалася, што проста Касцюшкі ведалі ўсіх гэтых буйных шышак, хаця былі на галаву ніжэй. І калі кароль Панятоўскі адкрыў у Варшаве першую рыцарскую акадэмію, па сутнасці першую вайсковую акадэмію Рэчы Паспалітай, сярод буйных шышак, дзяцей буйных шышак, куды туды пазвалі. Так атрымалася, што туды ўзялі яшчэ і вельмі беднага, яму пашанцавала проста, вельмі беднага Касцюшку, таму што былі сувязі. Але ўжо ў студэнцтве гэты талент быў, ёсць шмат успамінаў пра тыя часы, што Касцюшка выдзяляўся, што ён вельмі рэдка хадзіў на всякія балі, дыскатэкі тайго часу, вельмі цвёрда адстойваў свае прынцыпы, неаднойчы біўся на дуэлях тагачасных. Яго сябры празвалі шведам, таму што ён наследаваў звычкам Карла XII, знакамітага шведскага караля, і там уставаў у 4 раніцы, ставіў ногі ў балею з халоднай вадой, каб не заснуць, каб паспець за дзень там больш чаго зрабіць. Карацей, такі вельмі ўжо ў маладосці выглядае на тое, што вельмі дысцыплінаваны, натхнёны, амбітны малады чалавек. Как у тебя впечатление от музея нашего знаменитого земляка? Я думаю, што гэта заўжды вельмі цікава, як па-рознаму успрымаюцца людзі, которые належаць да некалькіх народаў. То бок, зразумела, што гэта польскі музей, там адпаведна ён расказвае пра Касцюшку як фактычна перадусім польскага чалавека, у нейкай ступені амерыканскага. А мы ўспрымаем Касцюшку зусім па-іншаму, адносна па-іншаму. І часта у нас ствараецца ўражанне, что мы нібыта про неких розных людей размовляем. А в чем это? С чем это связано? Просто мне кажется, что про то, что он наш, там был разговор только вот, он родился где-то вот в ВК, Речь Посполитая. У мяне ва ўсім музеі пачалося са ўсёй экскурсіі пастала пытанне. Мы пачулі там пра яго баявыя там гісторыі, заслугі ягоны там, за яго кабетку, за яго смерць, а за народзіны, дзе ён нарадзіўся і што і калі. Про семью – 0. Я, правда, заўважыў у музею, есть одна картинка, малюнок. Мы так само его заўважылі. Дом, где подписаны. Дом, где нарадзіўся Касцюшка. Все. Вельмі суха и не... Что за дом? Где он находится? И не информативно. Где он находится, я вам зараз покажу. Мы зараз туды поедем. Там написано, где этот дом находится. Если не мы будем заниматься вот всеми этими рассказами, пафосно звучит, просвещением, то так и останется Костюшка польский, так и останется Костюшка американский, но ни в коем случае не белорусский. Тебе вам еще какую байку рассказать? Ну давай байку какую-нибудь. Байку рассказать. Ну, давай. мы проходим, тут же ранее все ездили на конях, и Костюшка так само ездил на конях. И есть байка про то, что он заўсёды беднякам подкидывал пару копеек. Так что донатьте на белорусскую культуру так само, подкидывайте пару копеек. Про вас вот в музее расповедать. Ребята, отъехали совсем чуть-чуточку от музея Костюшка. И вот мы уже на месте, где, собственно, его первый раз похоронили. Блин, прикольно, странно очень звучит, первый раз похоронили. Я вам обещал, что поведомлю, где такое Марачевщина. Идемте сюда. Марачевщина – это вёска, в якой он в некой хате народили его. Так вот, Марачевщина – это Польша. Швейцарцы хлусить не будут, глядите. И у меня есть думка, что мы повинны, как белорусы, собрать подписи и отправить в мэрию этого города позначение помылки и просьбой поправить. Мне самое цікаве, чому тоді по-польську ми написали просто по-лесі, да? По-ангельську, по-німецьку, це хіба по-французьку, так? Несправедливость. Исторично. Так, а можешь нам рассказать вот эту историю про сердце? У яго была каханка, якую ён кахаў, але не яна яго. Яна выскочила за іншага. Так само
не абы каго. І яны пераехалі в Лугано. Гэта італьянская частка Швейцаріі. Ну, а ён жыў тут. І таксама як бы за сваю вайсковую там дзейнасць быў не самым бедным чалавекам. І ён завішаў свае рэчы розным людзям. Ёй ён аддаў свае грошы. І так як яна яго не кахала, а ён яе да, і у яго ён там прапісаў, што я аддаю табе ўсё сваё сэрца. Эмілі, ці як там клікалі, так? Ёй перайшло і грошы ад яго, і сэрца. І сэрца вельмі доўгі час захоўвалася ў іхняй маёнтку в Лугано. Вось. А пасля гэтае сэрца пераехала в Ларце в польскі замак в Рапресвіліёна на Цюрыхскім возеры. І там вельмі доўгі час захоўвалася. І калі ўжо не стала гэтай кабеткі, вось яе перевезлі ў гэты замак, гэтае сэрца. І пасля у пачатку 20-го стагоддзя паўстала пытанне, так а што далей? Вось, было прынятае рашэнне, што сэрца яны перавезуць в Польшу, в Варшаву, замак каралей. Там оно і дагэтуль знаходзіцца, там ёсць такі ларэт здаровы, я там быў. Прыгожы вельмі куфар, там внутри лежыць сэрца. Ну, толькі не падумайце, што там лежыць такое сэрца, яго яно такое здаровае. Хутчэй всяго там лежыць вот что-то такое засохшае. Унутранасці яго былі пахаваны тут. Але зараз яго цела таксама перавезлі і пахавалі ў Кракаве, як гэта месца, дзе гара знаходзіцца, Касцюшкі. Вось там яны пахавалі. Яго раздзірбанілі цела, раней гэта было даволі для вядомых людзей папулярна. Яго забальзамавалі. Вось такая гісторыя яго трагічнае, яго кахання, я лічу, гэта трагічнае. У свае апошнія гады, там ці часы, хвіліны, ён думаў пра гэтую кабетку, пайшоў, мне падаецца, ну не на прынцып, но на нейкі такі крок, не стандартны. Каб сказаць, што можаце мяне расшыць і сэрца аддайце ёй. Ну гэта як бы Нестандартно. нестандартна. Нетривиальный ход. Современно. Беларусі все яшчэ хістаюцца і задаюць самі сабе пытанне: да не, ён быў палякам. Да не, які ён быў паляк. У гэтым вінаватыя самі беларусы. Мы ўжо павінны былі дзесяцігоддзямі зацвярджаць усяму свету: ён наш герой і кропка. І мы гэта стагоддзя, 20-е стагоддзя згубілі. Беларусі спытаюць, што такі Касцюшка, яны не адкажуць масе сваёй. І ў гэтым вінаваты мы і дзяржава. Быццам ёсць 4 ці 5 вуліц назвы імя Касцюшкі ва ўсёй Беларусі. А ў Польшы 137 школ. Плюс-мінус там десяточка. 137 школ імя Касцюшкі. Ну, вуліц, конечно, яшчэ больш. Ну, ведаш, нават калі паглядзець на помнікі, да, то бок яны помнікі Касцюшкі ёсць паўсюль ва ўсім свеце, іх ставілі перадусім палякі, амерыканцы. І таму твой помнік, сказаць, Ну, мы піянеры. піянеры. І адпаведна, гэта натуральна, што для іншых краінаў, да, абсолютно нормально думать, что Касцюшка поляк, потому что так, якби поляки ставят ему помнить. Так. Тут аккурат твой помник змяняю спрыняццё Тадеуша Касцюшкі. Касцюшка відавочна наш. На нашай зямлі нарадзіўся, ён змагаўся за тутэйшую дзяржаўнасць, ён клапаціўся пра тутэйшых сялянаў, таму наш. Але не толькі наш. Відавочна, гэта польскі нацыянальны герой, важны для Літвы, літоўскі нацыянальны герой. Калі важны для украінцаў, то калі ласка, ён несумненна амерыканскі нацыянальны герой, таму это чалавек свету. Але нарадзіўся на тэрыторыі Беларусі, змагаўся за Беларусь свайго часу, так як ён яе тады разумеў, таму несумненна наш. Ён нам важны, ён нас натхняе. Ну што, беларускія беларусы, вы зразумелі задачу. Для таго, каб нехта ведаў, што Касцюшка беларус і вы самі беларусы, трэба пра гэта усім казаць. Падзеліся з гэтым відэа са сваімі сябрамі, каб мы зналі нашу гісторыю і ганарыліся сваімі выбітнымі землякамі. З вами быў Рыгор Астапеня і цяпер Алесь Сівулін. Все, до новой сустрэчы. Мы пагналі ў Берн. Берн — сталіца Швейцарыі. Ад нас 4. Окей. Все, go Берн.